Вітаю вас, сябры. Ой, што здарылася зранку. Сейчас я вам гэта паведаю. Учора вечарам я ляжаў, чытаў вашы каментары. Дайшоў да гэтага, дзе я ў лесе быў. Там дзяўчынка одна піша мне, што у меня твар жоўты і бледны як кісця. Да, дыхаю цяжка. Ой, а я дурны у голову свою набраў гэтага. Ой, дурны. Целую ноч у гэта люстэрка гляжу, дзе ў мяне твар гэты жоўты, да, нармальны твар. Так я зранку што зрабіў? Паехаў у паліклініцу, там мне еще ранее гэта врач звонила, сказала, надо флюорографию пройти. Так я и флюорографию прошел, и до терапевта попал. Она меня послухала, помацала, сказала, иди гуляй, у тебя все доброе, у космос можно отправлять. Так вось я, які дурны, надумаў сябе паміраць, сабраўся, а думаю, ко мне никто не заходит, я же не выпиваю, им неинтересно за мною. Так я думаю, вось так вот у меня и пачалося гэты ранок. Так, усім добра, счастья вам, здоровья, всего хорошего. Так что не берите дурного у голову. Все, добра вам.